45 гадоў яны адкрываюць музычныя таленты. Свой юбілей адзначае 10-я музычная школа імя Яўгена Глебава. Святочны вечар пад назвай «Зімняя казка» прайшоў у сталічным доме афіцэраў, што сімвалічна, бо менавіта там, у 1971 годзе, і пачыналася гісторыя навучальнай установы. Дарэчы, тады ў школе было ўсяго 70 вучняў і толькі два музычныя напрамкі. Зараз асвоіць можна больш за 20 музычных інструментаў – аднародных, дуды і цымбалаў, да класічных скрыпкі і віяланчэлі. Павіншаваць школу са святам прыйшлі выпускнікі і дзеячы культуры нашай краіны. В школе за это время, конечно, выросло большое количество стипендиатов премии президента фонда по поддержке талантливой молодежи. Для школы это очень серьезный результат. И все благодаря тому, что у нас сплотился и очень интересный творческий коллектив, опытные высокой квалификации педагоги и творческая, феерическая молодежь. За гады існавання вучні 10-й музычнай школы не раз становіліся прызёрамі і пераможцамі рэспубліканскіх і міжнародных музычных конкурсаў, у тым ліку і дзіцячага Еўрабачання.